Ці ведалі вы, што менавіта ў Гродні ў пачатку 20-га стагоддзя з'явілася першая сучасная беларуская школа. Яе першай настаўніцай сваёй адданай працай заклала падмуркі беларускай адукацыі ў нашым горадзе. Сёння мы раскажам вам пра яе жыццё, поўнае самаахвярнасці і любові да роднай мовы. Я Анастасія Суханосік, і вы на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле «Градзенкі» мы раскажам пра Тэклю Станішэўскую, першую настаўніцу першай беларускай школы на тэрыторыі сучаснай Беларусі. 1916 год, першая сусветная вайна, Гродна пад нямецкай акупацыяй. Здавалася б, не найлепшы час для адукацыйных эксперыментаў. Але немцы не збіраліся ні русіфікаваць, ні анямечваць Гродна. Дзякуючы гэтаму, менавіта тады адбылося нешта неверагоднае. У горадзе з'явілася тое, што раней у царскі час было пад поўнай забаронай. Адкрылася першая беларуская школа. Яна паўстала дзякуючы падтрымцы дзеячаў нацыянальнага адраджэння Антона Луцкевіча і Вацлава Ластоўскага, сяброў беларускай школьнай камісіі, створанай у Вільні яшчэ ў кастрычніку 1915 года. У іх ужо быў досвед стварэння самай першай беларускай школы ў Вільні. Гродзенская школа размясцілася ў тым самым месцы, дзе цяпер знаходзіцца абласны драматычны тэатр, у мурах неіснуючага сёння барысаглебскага кляштара, які яшчэ раней быў бернардынскім жаночым манастыром. Перад прыходам немцаў восенню 1915 года большасць праваслаўных манахаў з'ехалі. У велізарным будынку засталіся толькі некалькі чалавек, і менавіта тут было вырашана размясціць школу. Галоўнай гераіняй гэтай гісторыі стала 18-гадовая настаўніца Тэкля Станішэўская. Пра яе дзяцінства нам нічога не вядома. Ведаем толькі, што яна была родам з Вільні, дзе далучылася да беларускага руху і грала ў беларускім тэатры. Умовы працы ў Гродні былі вельмі цяжкія. Уявіце сабе, халодны будынак, амаль няма падручнікаў, вакол галодныя дзеці-сіроты ў прытулку, які дзейнічаў тут жа пры манастыры. Але Тэкля не здавалася. Яна не толькі вучыла роднай мове і культуры, але і дзялілася з вучнямі апошнім кавалкам хлеба. Маладая і здольная дзяўчына магла б выбраць любы шлях, але выбрала служэнне свайму народу. За 2 гады працы ў школе Тэкля стварыла моцны падмурак для беларускай адукацыі ў Гродні. Дзякуючы ёй і калегу Александру Грыкоўскаму, які менш чым праз год стаў дырэктарам, школа ўмацавалася і, нягледзячы на ўсе складанасці, працавала да 1927 года. У пачатку 20-х ужо пад польскай уладай на 25 сакавіка над брамай былога манастыра працягвалі вывешваць белы-чырвона-белы сцяг. Летам 1918 года Тэкля з'ехала ў Вільню і ніколі ўжо не вярнулася ў Гродна. На жаль, далейшы лёс яе склаўся трагічна. Цяжкія ўмовы жыцця падарвалі яе здароўе. Хворая на сухоты, яна працягвала працаваць у беларускім прытулку «Золак» і ў беларускай кнігарні, аж пакуль вясной 1919 года не злягла ў лекарні. Яна памерла 21 траўня ва ўзросце ўсяго 21 год. Пахавалі яе на знакамітых віленскіх могілках Росы, тых самых, дзе пахаваны яшчэ мноства беларускіх дзеячаў і дзеячак, у тым ліку і сам Кастусь Каліноўскі. Тэкля Станішэўская – гэта прыклад таго, як адзін чалавек можа змяніць гісторыю. У 18 гадоў яна ўзяла на сабе адказнасць за адукацыю дзяцей і развіццё беларускай культуры. Яна паказала, што жанчына можа быць лідарам і весці за сабой іншых. І хто ведае, ці была б у нас наогул беларуская школа, каб не адданая праца Станішэўскай. Калі вам спадабалася вось гэтая гісторыя, не забудзьцеся паставіць падабайку і абавязкова падпісацца на наш канал Гродна 1127. Напішыце, калі ласка, у каментарах, пра якіх яшчэ выбітных градзенак вы б хацелі даведацца, і мы абавязкова прыслухаемся. А цяпер пабачымся.